Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і я рады вітаць упершыню у нашай варшаўскай студыі, таму што у студыі Еўрарады, але ў Мінску наш госць быў, прычым не адзін раз, але тут упершыню, і я рады, прычым упершыню пасля свайго вызвалення. Мікола Дзядок, палітвязень былы, журналіст, публіцыст, пісьменнік, блогер, і гэтак далей можна працягваць. Прывітанне, Мікола. Добрый дзень, таксама вельмі рады у вас быць. Давай пачнем з таго, що ж таки таго з прыемнага, бо ты зараз у Польшчы, у Варшаве канкрэтна, і не просто так, хаця безумоўна мы даўно дамаўляліся і рады бачыць, я спадзяюся, і ты мяне таксама, але ўсё ж таки зараз ты у Польшчы у такім, так бы мовіць, туры, умоўна кажучы. Што гэта за поездкі, з якой мэтай, дзе бываеш, як сустрака, ну карацей кажучы, твае эмоцыі, апісанні і што б хацеў расказаць пра ось гэтую сваю поездку? Ну не умоўна, а ў самым сапраўдным туры. То бок я вырашыў, што трэба як мага хутчэй пасля вызвалення падзяліцца з беларусамі самым галоўным, самым актуальным з таго досведу, які я прыдбаў у турме і з таго, што я зразумеў, выйшаўшы на волю. То бок, пабачыўшы абстаноўку ў дэмакратычным руху, у краіне ў цэлым, прааналізаваўшы рэпрэсіўныя тактыкі рэжыма адносна беларусаў, таго, што ад нас хочуць, памылкі, якія робяцца ў дэмакратычным руху, я вырашыў, што мне трэба як хутчэй данесці гэта ўсё да беларусаў і пачаў праводзіць публічныя сустрэчы з беларусамі. Гэта будзе ўжо 5-я сустрэча, якая адбудзецца заўтра, адразу рэкламу дам, заўтра па адрасе плац Канстытуцыі 6, правае крыло, а 16 гадзіне. Прыходзьце, калі ласка, усе жадаючыя. І вось я хожу, езжу па гэтых прэзентацыях. Ужо адбылася прэзентацыя ў Вільні, прэзентацыя, імпрэза, правільна сказаць, у Вільні, у Клайпедзе, у Беластоку. Ну і вось гэтым турам у мяне было запланавала на 3 сустрэчы з беларусамі, уже адбыліся ва Вроцлаве, у Кракаве і вось заўтра ў Варшаве. Ну а афіцыйны, скажем так, афіцыйная назва такая, як захаваць надзею ў эміграцыі і што кожны беларус можа рабіць прямо зараз для паскарэння перамогі. Мікола, ты адразу сказаў пра тое, што якія там я бачу памылкі ці неправільныя дзеянні з боку дэмакратычнага руху. Давай з гэтага і пачнем. Таму што от я магу табе адразу сказаць, ну шмат такіх абвінавачванняў, папрокаў, падазрэнняў ты сам іх чытаў у каментарах пад стрымамі і сваімі, і на іншых, там у нас таксама, калі быў мінулы раз. Вот тое ж самае. Микола из анархиста превратился в офисного прикорытного прихлебателя. Сказать, что я разочарован, ничего не сказать. Ну вот, ничего не сказавши, все сказал, что хотел наш глядач. Але, калі казаць пра ўсё ж таки твой погляд на тыя памылкі, якія яны і кім яны зроблены? Я вам не назову зараз конкретных імёнаў, бо імёны тут не галоўнае насамрэч, хто іх канкрэтна зрабіў. Гэта памылкі агульныя, яны маюць сістэмны характар. Гэта недахоп у нашых шэрагах палітычнай культуры, павагі адзін да аднаго і даверу. Гэта яны во многім, тое, што я зараз сказаў, яно во многім абумоўлена аб'ектыўнымі фактарамі. Значыцца, мы тут у эміграцыі гэта такая кааліцыя прайграўшых. Это мы, якіх гвалтоўна выцеснілі з краіны, хто згубіў у Беларусі ўсё, хто выразна адчувае свой комплекс чалавека, які прайграў. Мы прыбылі сюды і, на жаль, многія з нас, не так, неправильно буду сказаць, многія з нас у дэмакратычным руху пачалі сваю крыўду, расчараванне і злосць, якая, в прынцыпе, натуральная ў гэтай сітуацыі, выкідываць і паказваць не на рэжыме, не ў змаганні з гэтай сістэмай, а ў змаганні адно з адным. Таму што нашмат прасцей атакаваць Ціхановскую,
Сергея Ціхановскага, Міколу Дзядка, яшчэ кагосьці, чым атакаваць рэжым. Таму што атакаваць рэжым гэта рызыкоўна, гэта вымагае выдаткаў, гэта звязана з рызыкай галоўным чынам. Вось. А напісаць кепскі каментар про то, што хтосьці агент, хтосьці здраднік, і я там в тым-то чалавеку расчараваўся, гэта прасцей простага. І, на жаль, вось гэта аўтаагрэсія, яна квітне у нас. Не скажу, што сярод усіх, але вось ёсць выразны шэраг людзей, так званых блогераў нават, якія ўвесь свой контент прысвячаюць выключна таму, каб бэсціць іншых прадстаўнікоў дэмакратычнага руху. Это скрала там 140 мільёнаў грантаў, этот такі, гэты сякі, усе, карацей, казлы, свінні і нягоднікі. Вось гэтая праблема, гэта ад недахопу працы людзей над сабой, гэта ад недахопу самарэфлексіі таго, што людзі, на жаль, хочуць шукаць все праблемы звонку, а не ў саміх сабе. Вось, і, канешне, пошук, няспынны пошук агентаў, агентуры, які таксама раскладае наш рух. Я гэта бачу, як я ўжо казаў, калі б я быў агентам КДБ, я бы прымусіў усіх астатніх думаць адзін на аднаго, што ён агент, таму што нішто так не раскладае рух, як дыскрэдытацыя адзін аднаго, як недахоп даверу. Вось гэта такія асноўныя рэчы, асноўныя недахопы, якія я бачу, і я бачу сваёй місіяй якраз такі не распальваць канфлікты, срачы, прабачце за выраз, а наадварот тушыць іх, не ўцягвацца ў асабістыя абразы, у асабістыя сваркі. Канешне, гэта не адмяняе таго, што я дазваляю сабе крытыку, і крытыка мусіць быць. Все ж такі у нас дэмакратычны рух, а не армія, правда? Але ў гэтай крытыцы трэба вельмі выразна нам усім навучыцца не пераходзіць на асобы, не кідацца неабгрунтаванымі абвінавачваннямі і паважаць адзін аднаго. Бо, як сказаў адзін вельмі разумны хлопец на маёй сустрэчы на імпрэзе ў Беластоку, як мы хочам, каб нас, беларусаў, паважалі ў свеце, калі мы не паважаем адзін аднаго. Але вось глядзі, мы там можа бы і сапраўды там дзесьці ўспрымаем, як вот накідваюць, змагаюцца не з рэжымам, а з тым, хто побач, ці там з кім бяспечна змагацца, да каго можна дацягнуцца і гэтак далей, там што накідваюць, там бульбасрачамі можам называць, все што заўгодна. Але людзі могуць проста шчыра думаць пра тое, што калі у нас ёсць нейкія праблемы, нейкія незразумеласці, нейкія касякі, то трэба перш чым там ісці некуды там, умоўна кажучы, у акопы на першую лінію, разабрацца тут з усімі гэтымі хібамі. Калі лічыцца, што грошы недзе там не даходзяць туды, куды яны мусілі б дайсці, а недзе знікаюць. Празрыстасці, як это ўсё адбываецца, няма. Калі ёсць адчуванне, што там пэўныя палітыкі ці там пэўныя сілы займаюцца не тым, што ад іх чакаюць і што патрэбна зараз людзям, а нечым там іншым, што яны самі сабе прыдумалі. Ну, і людзі спрабуюць разабрацца, і тыя ж самыя блогеры, і тыя ж самыя твае паплечнікі, якія былі вывезеныя, таксама дэпартаваныя з краіны. Некаторыя з іх таксама зараз актыўна ўключыліся у, так сказать, спробы там пошуку, там вызнавання праўды і гэтак далей. Можа, без гэтага нельга ісці наперад? Я ж яшчэ раз паўтару, крытыка гэта цудоўна, і мусіць быць і крытыка, і падсправаздачнасць, і адказнасць дэмакратычных лідараў, бо, паўтаруся, у нас не вертыкальная структура, у нас все ж таки дэмакратычны рух. Але існуе досыць выразная мяжа між крытыкай і траўляй, цкаваннем. І, на жаль, я ўсё часцей бачу другое. Тут, калі мы гаворым аб тым, што мы хочам штосьці даказаць, кагосьці пакрытыкаваць, сказаць там пра тыя ж грошы, сябры, для гэтага ёсць інстытуцыянальныя каналы і ёсць такая рэч, як доказы. То бок, калі ты хочаш сказаць, што хтосьці там прысабечыў грошы, што хтосьці працуе не туды, не так, не як трэба, калі ласка, пішы аб гэтым, ідзі на СМІ, выказвайся, але гэта не мусіць насіць характар абразу, не мусіць насіць характар пераходы на асобы, і заўсёды, калі ідуць такія абвінавачванні, мусяць быць яны падмацаваныя доказамі. І вось у гэтых людзей, якія разводзяць у нашым у дэмакратычным руху хейт, цкаванне і абразы, я гэтых доказаў не бачу. І вяртаючыся да таго, што вы на пачатку пыталіся, расчараванне, і вот што хацелі, каб то адбылося тое, нічога не адбылося.
І вось была у нас там такая лідарка там Ціхановская, она не апраўдала наши спадзяванні, потым мы чакалі што выйдзе Ціхановскі, вось ён зараз запаліць і на белым кані з'едзе ў Беларусь, пераможа Лукашенко, і тут ён нас расчараваў. Увесь час я толькі чую, і з гэтага вы таксама пачалі расчараванне. Я вам скажу, я нават напісаў на эту тэму асобны артыкул. Гэтую з'яву я агульна называю, як і ўсё тое, што я пералічу ад пачатку, пачынаючы адказ на ваше першае пытанне. Эту з'яву я агульна называю палітычны інфантылізм. То бок гэта не паводзіны дарослых людзей. Таму што вот гэтыя людзі, якія бясконца расчароўваюцца, яны, відаць, чакаюць, што ёсць у свеце нейкі лідар ідэальны, які ўсё зробіць як трэба, без усялякіх пажаданых высілкаў з боку саміх гэтых людзей, які ніколі не зробіць ніводнага дрэннага ўчынку, не скажа слова не ў папад, ніколі не прайграе ні адзінага разу. А я хочу вас расчараваць, у сваю чаргу яшчэ раз, такога лідара не існуе, што ўсе лідары гэта людзі, ім уласна рабіць памылкі, ім уласныя тыя ж самыя чалавечыя недахопы, і калі вы не хочаце бясконца працягваць расчароўвацца, то не ўскладайце на сваіх лідараў празмерных чаканняў. Мікола, пытанне ад нашага агульнага знаёмага, блогера Дарогі, датычна тваіх сустрэчаў. Ён пытаецца: на сваіх сустрэчах ты дзелішся з прысутнымі сваімі развагамі, назіраннямі, высновамі, то бок даеш штосьці сваё іншым. А што на гэтых сустрэчах ты атрымліваеш для сябе ад іншых? Зарад пазітыўнай энергіі, найперш. Меня нішто так не натхняе, калі я бачу, што мае словы, моя праца запатрабаваныя людзьмі. І я атрымоўваю пачуццё запатрабаванасці. Я атрымоўваю нечаканыя пытанні, якія прымушаюць мяне на той ці іншы тэзіс свой уласны паглядзець з іншага боку. Бо як бы то ни было, все мы замкнёныя ў сваіх інтэлектуальных пухерах, і часам вось табе такое пытанне, а ты разумееш, што ты з гэтага боку на праблему ніколі не глядзеў. Але, канешне, галоўнае, што я атрымоўваю, гэта адчуванне таго, што тая праца, якую я раблю, патрэбна людзям, што ўсё гэта не дарма, і, канешне, асабліва мяне радуе, это не то слово, ачароўвае той факт, што на мае сустрэчы прыязджаюць нават людзі з іншых гарадоў. То бок людзі сядзяць некалькі гадзін у цягніку проста каб 1,5 гадзіны мяне паслухаць. Гэта, канешне, вельмі прыемна і накладае яшчэ большае пачуццё адказнасці на ўсё тое, што я раблю. Я нагадаю, што чарговая сустрэча з Міколам Дзядком пройдзе 19 сакавіка у Варшаве по адрэсе пляц Канстытуцыі 6 з будынак памяшкання з правага боку. Гэта для тых, хто троху ведае, гэта былая вітрына ўсходня, зараз там іншая арганізацыя, ладзяцца сустрэчы з беларускімі актывістамі і не толькі, таму знойдзеце вельмі проста. Як напісаў Мікола, уваход з правага боку, і на што звярнулі ўвагу, з правага боку правы азначыў сябе як все ж таки не левак какой-нибудь, а правы. Дарэчы, вот правы, я гляжу, я вярнуся до слова про тое, что все ж таки правы вот у палітычным азначэнні гэта такі усвядомлены выбор, ці не? Я ўжо не адзін артыкул на гэтую тэму напісаў, і добра, што вы паднялі гэта пытанне, ёсць нагода паўтарыцца. Гэтыя азначэнні левы і правы, яны да нас прыйшлі з часоў Вялікай французскай рэвалюцыі, калі, як вы, канешне, ведаеце, больш прагрэсіўныя прыхільнікі радыкальнай буржуазіі, дэмантажу монархіі сядзелі злева ў канвенце, а арыстакраты, прыхільнікі захавання монархіі справа. І вось глядзіце, прайшло колькі ўжо 230 прыблізна год, так, з гэтай французскай рэвалюцыі, а мы дагэтуль карыстаемся гэтымі азначэннямі. Пры тым, што ў розных краінах яны абазначаюць розныя. То бок левы у ЗША будзе за адны рэчы, а левы у Еўропе за другія, а ў Расіі дык увогуле за трэція, так? Потым змянілася дзяржава, як такая, змяніўся інстытут дзяржавы. Змяніўся інстытут капіталізма. Адносіны між грамадзянінам і дзяржавай змяніліся ў карані за гэтыя 230 год. А мы працягваем чапляцца за гэтыя азначэнні, таму калі мне кажуць,
вот ты там правы, твае погляды паправелі. Ну, я асабіста так не лічу. Я не бачу, дзе я стаў правейшы, дзе я стаў больш любіць іерархію, дзяржаву, дзе я сказаў, што гвалт чалавека над чалавекам гэта класна і трэба там нам всім жыць па правілах джунгляў, хто мацнейшы, то ты правы. Вядома, не, то бок мае каштоўнасці хутчэй нават умацаваліся. Я як быў прыхільнікам грамадства без улады чалавека над чалавекам, такім і застаўся. Як я лічыў, што людзі мусяць дамаўляцца, а не камандаваць адзін адным, так я і лічу па сённяшні дзень. Ну, але, канешне, тое, што зараз сябе ўяўляе вось это інтэрсекцыянальнае левае ў краінах Еўропы, гэта абсалютна ад мяне далёка і ў плане дыскурса, і ў плане каштоўнасцяў. І я просто бачу, ну, это моя асабістая выснова, мажліва, хтосьці не пагадзіцца, што калі браць ідэі левага руху, якія яны, калі ён зараджаўся напрыканцы 19 стагоддзя, і сёння, ну, яны просто дайшлі да адмаўлення самога сябе, да адмаўлення сваіх першапачатковых каштоўнасцяў: свабода, роўнасць, братэрства. То бок все гэта ўжо сышло ў нябыт, і ўжо тое, што левае зараз бліжэй, мне падаецца, да таталітарных ідэалогій, чым да чагосьці здравага, свабоднага і роўнага. Мікола, я вярнуся да пачатку нашай размовы і да ось таго каментара першага, які я прачытаў, што там типа там офісны прыкарытнік і гэтак далей. І ты выступаеш за тое, каб усё ж такі нейкае было яднанне, каб нейкія не былі накіды, а калі ёсць за што крытыкаваць, то крытыкаваць канкрэтна, маючы доказы, паказаць: от, глядзі, тут напісана што, а што ты робіш там, ці там вот тут пазначана, што на гэта грошы павінны пайсці, а дзе яны дзеліся, і гэтак далей. Але вот калі я сустракаю тых людзей, якія вось так спрабуюць падысці разважліва да ўсіх гэтых пытанняў, неяк разабрацца без эмоцый, без гвалту, без крыкаў, а гэта можна сказаць і пра цябе, і пра Паўла Севярынца, і пра Владзіміра Мацкевіча, і пра шэраг іншых людзей. Ім адразу прыклеіваюць ярлык, там, скажем, прыкарытнікі офісныя, і на іх Франаку. Да, прадаўся Франаку, там ушы Франака з-за плечы тарчаць і гэтак далей. І такое адчуванне, што з тымі, хто вот адразу, як толькі ты выказваеш там іншую пазіцыю, прыклеіваюць ярлыкі, ці можна з імі дамовіцца? Вот такія ў цябе ўражанні. Прычым частка ж это тых людзей, якія даўнія, скажем так, актывісты нейкага там палітычнага руху там ці іншых там ініцыятыў, з якімі ты быў знаёмы і да 20-го году, а зараз раз і вось такі падзел. І вось ты сустракаешся з гэтым чалавекам, з якім ты да 20-го году ну не быў у адным руху, але прынамсі вы былі па пэўных пытаннях блізкія, вы паціскалі адзін аднаму руку, на акцыях сустракаліся, а зараз вось такое. І вот як? Дамовіцца можна, даць гэтым людзям грошаў, каб яны супакоіліся. Таму што большая частка іхніх прэтэнзій звяртаецца вакол таго, што ім далі гранты, даюць гранты, а нам не даюць гранты. То бок гэта пытанне статусу, я думаю. Найперш, гэта пытанне рэсурсаў, бо ні для кого не сакрэт, што ў эміграцыі ідзе барацьба за рэсурсы. І ў барацьбе гэтай некаторыя лічаць, што ўсе сродкі добрыя. Таму, я думаю, калі гэтым людзям даць рэсурсы і казаць: на, вось рабіце, калі ласка, можа у вас атрымаецца лепей, чым у Франака з Ціханаўскай, вы там зрынеце рэжым праз 3 дні пасля таго, як вам дадуць гэты грант, і у вас все будзе супер-пупер, а не то, што вось у офіса. Ну, можа, тады яны супакояцца. Гэта, ну, это паўжартам, канешне, а калі сур'ёзна, ведаеце, ну, выглядае на тое, што наш дэмакратычны рух, ён падобны на такое крывое люстэрка дэмакратычнай сістэмы еўрапейскай краіны, так? То бок мы спрабуем это все косплеіць, мы спрабуем это все капіраваць і браць лепшае, але не заўсёды у нас атрымоўваецца лепшае, мы берем горшае, і ні для кого не сакрэт, што нават у еўрапейскіх краінах пры іхнім дэмакратычным кансэнсусе, пры наяўнасці свабодных выбараў, свабоды слова, всех гэтых плюшак, якія мы так любім, усё роўна існуе невялічкая, аднак заўважная гучная праслойка маргіналаў, людзей. Гэта электорат правых папулістаў, левых папулістаў, якія любяць вось такіх мужикоў там а-ля Орбан, да, там а-ля Фіца, ім падобны, Лукашенко, вядома, так, такого тыпажа лідары, у якіх на ўсе адказы, на ўсе пытанні ёсць адказы, і на ўсе праблемы ёсць
простае вырашэнне. Вось, і такія маргіналы ёсць, яны вось галасуюць за гэтыя маргінальныя партыі, але в умовах крызісу палітычнага, эканамічнага мы бачым, што гэтая праслойка маргіналаў пачынае імкліва пашырацца, і да гэтых людзей, да гэтых партый крайніх, папулісцкіх, агрэсіўных далучаецца ўсё болей і болей людзей. І мне падаецца, зараз у нас вельмі падобнае адбываецца працэс, то бок як наша палітычная супольнасць Дэмрух, можна сказаць, у перманентным крызісе, хаця не ўсё так кепска, але я ж сказала ад пачатку, крывое люстэрка, так, у нас шмат недахопаў, шмат органаў там у усечаным выглядзе працуюць. Вось, і у нас, адпаведна, як і ў любой дэмакратычнай краіне, у нас ёсць групоўка людзей, якія не змаглі сябе знайсці ў гэтай канвенцыянальнай палітыцы, якія адчуваюць сябе вырштурхнутымі, расчараванымі, і, канешне, у них ва всех вінаватым будзе чалавек А, чалавек Б, чалавек С, на якіх направляецца ўся злосць, на якіх спускаюць усіх сабакаў, і таму я не думаю, што мы можам зусім пазбавіцца ад гэтай з'явы, пакуль ёсць людзі не ўключаныя палітыку, якія адчуваюць сябе выгнанымі з яе, так, але мы можам уплываць на тое, каб такіх людзей было меней, каб такіх маргіналаў, людзей, якія бэсцяць усіх налева-направа, клічуць агентамі, каб іх было меней. Для гэта мы мусім, канешне, працаваць над інклюзіяй у нашым дэмакратычным руху, мусім рэпрэзентаваць розныя ідэалагічныя спектры і, канешне ж, мусім працаваць над культурай дыскусіі, над культурай палітычнай, каб людзі разумелі, што ёсць рэчы, якія не трэба, не варта рабіць у публічнай сферы, каб вучыліся паводзіць, разумелі, што і той же каментар, калі ты пішаш той же каментар, прытрымлівайся правіла прыстойнасці, бо твой як бы брат беларус ці сестра беларускі такі ж чалавек у выгнанні, як і ты сам. Трэба просто паважаць адзін аднаго і вдалбліваць это у нашай дыаспары і всеми мажлівымі метадамі фарміраваць вот эту культуру зносінаў. Да нас у каментары прыйшоў наш добры знаёмец, добраахвотнік Лахвіч. Прывітанне, Лахвіч, спадзяюся, ты яшчэ з намі, ён, дарэчы, зараз там ва Ўкраіне, наколькі я ведаю. І, дарэчы, вось Лахвіч тут праанансаваў, што 125 ОВБР тур набірае ідэйных і жартуе нават з пласкастопіем, далучайцеся, але пласкастопіем ці не, але сапраўды, калі думалі, раптам разважалі, што хацелася б пайсці добраахвотнікам, а не ведалі куды, то да Лахвіча у тур, то калі ласка. І вось Лахвіч вяртае нас да развагі пра тое, крытыкі, там, скажем, каб не накідаваць, а крытыку там некую выказваць, там дамагацца нейкіх адказаў, і ён нават, Лахвіч у нас такі знатны добры крытык, скажем так, офіса. Дарэчы, Лахвіч, як ты ставіш, што твоё выказванне наконт офіса іншыя выкарыстоўваюць не, так скажем, без, можа быть, твайго дазволу нават. Але я нават не ведаю, піша Лахвіч, як больш карэктна запытацца за працу офіса, каб вой не пачаўся праз страч і здраду. Гэта трэба у самога офіса спытацца, бо я не думаю, што вот там они сядзяць і прямо такі чакаюць, пакуль Мікола Дзядок іх абараняць пачне, так? Яны стане самі абараніцца, але я сачу за іхняй дзейнасцю, я ведаю, што у той же Святланы Ціхановскай ёсць сазвоны, куды записываешься, і перыядычна там раз, по-моему, на 2 тыдні, или наколькі яны муцяць, і можна созваніцца, задаць свае пытанні, выказаць сваю крытыку. І таму не трэба таксама нікога без дай нагоды абвінавачваць у здрадзе. Крытыкуйце офіс, крытыкуйце Святлану, Франака, мяне, рабіце гэта па справе, давайте спрачацца аб ідэях, аб канцэпцыях, аб думках, не пераходзіць на асобы, і ўсё у нас будзе добра. Мікола, давай да іншых пытанняў. Сапраўды, гэта тэма там крытыкі, не крытыкі, сапраўды вельмі складаная. Хтосьці скажа, што ты і такім нават чынам, гаворачы пра, каб не была беспадстаўная крытыка, а
на нейкае ўсё ж таки абгрунтаванае, скажуць, і такім чынам що одно бароніш, там ці яшчэ што-небудзь. Але давай пра іншыя тэмы. Зараз вельмі актуальна у чаканні, што Коул паедзе ізноўку ў Беларусь, што будуць магчыма і вельмі спадзяемся новыя вызваленні з дэпартацыяй, без дэпартацыі, пакуль таксама невядома, але зноўку ўзніваюцца пытанні санкцый. Хтосьці кажа, што трэба здымаць усё дзеля того, каб людзі выходзілі, другія кажуць, што гэта элемент ціска, ад яго адмаўляцца не трэба. Увогуле, трэція ўвогуле кажуць, што санкцыі не працуюць, навошта іх уводзіць, а Зянон Станіславович прыйдзе і скажа, што вы сваімі санкцыямі Беларусь у абдымкі да Крамля толькі кідаеце. Тваё бачанне, санкцыі ўсё ж такі, як яны працуюць ці не працуюць? Пачну з сябе. Вось тое, што я зараз не тапчу плітачную падлогу ў турме, а сижу у Варшаве у цёплай, прошу заўважыць, студыі Еўрарадыё, гэта жывое пацверджанне таго, што санкцыі працуюць. Калі б іх не было, з чаго раптам Лукашенко выпускаў бы мяне і іншых палітвязняў? Просто няхай усе людзі, якія кажуць, што не працуюць, зададуць сабе это пытанне. Навошта яму тады кагось выпускаць? Якая ўвогуле матывацыя? По-другое, недавно вось Белпол выкаціў цудоўны даклад з фактамі, статыстыкай, доказамі таго, як працуюць санкцыі. Я хочу нагадаць усім вось людзям, якія кажуць, што трэба хутчэй зняць усе санкцыі і нібыта Лукашенко нам узаем усіх выпусціць. Хаця я не ведаю, з чого вы раптам вырашылі. Калі б я быў Лукашенко, мне б знялі санкцыі, ну і цудоўна, а вы сидзіце далей, потому что вы уплываеце на стабільнасць в краіне. Вы на пагрозу нацбяспецы, сидзіце далей, а я без санкцый буду цудоўна сабе гандляваць далей з Еўропай. Так? Вот гэтым людзям трэба нагадаць, што на Беларусі і на нас, беларусах, свет клінам не сышоўся. Санкцыі так-то, пераважная большасць з іх, уводзілася за удзел Беларусі ў суагрэсіі, за суагрэсію, дакладней, Беларусі у дачыненні да Ўкраіны. І як гэтая суагрэсія працягваецца? І як працягвае беларускі ваенпрам працаваць на Расію? Як вы хочаце, каб санкцыі зняліся? Ставілася ўмова пры ввядзенні санкцый. Спыняйце тыя і тыя дзені, і мы санкцыі здымаем. Дзе яны былі спынены? Не. Дык у чым праблема? Вы хочаце, каб Еўропа зноўкі выставіла сябе слабенькай, показала, што іх можна па тэрміналогіі Лукашэнкі нахіліць? У любы момант трэба просто пацярпець і як у глядзелкі граюць, ведаеце, просто пераглядзець іх. Вот мы пратрымаем гэтых закладнікаў яшчэ. Яны самі здадуцца, самі паздымаюць санкцыі. Вы гэтага хочаце? Вось. Таму я гэтых людзей шчыра не разумею. Я лічу, што калі ідзе размова, што санкцыі мусяць быць снятыя пры выкананні пэўных дзеянняў, то хай яны здымаюцца. Бачым, ЗША павяла сваю гульню, але зноўку гэтая гульня яна стала магчымая дзякуючы санкцыям. А еўразвязні здымае санкцыі і абсалютна правільна робіць. Да, яшчэ один момант узгаданы табой таксама, што пошукі не толькі там хто дзе вінаваты, хто чаго скраў, але і агентуры. І прычым зараз агентура любы. Хто крытыкуеш офіс, агентура. Ты с офісам належыш, агентура. Ты выступаеш за абмен санкцый, там, скажем, за тое, каб Европа змяніла сваю палітыку ў дачыненні да Лукашэнку, пачала перамовы, гандалі, гэтак далей, агентура. Ты там супраць гэтага, таксама агентура. Але ў той же самы час агентуры, як высвятляецца, хапае. Ну, можа, не 88%, як некалі там казалі пэўныя прадстаўнікі там Дэмруху, але дастаткова. І што з гэтым рабіць? Я пачну з першай часткі, пракаментую першую частку вашего выказання. Што датычна людзей, якія зараз ездзяць па Еўропе і выступаюць за зняцце санкцый. Значыць, ёсць такое меркаванне, што ўсе гэтыя людзі гэта агенты КДБ. Я лічу, што не ўсе, хутчэй за ўсё. Мажліва, некаторыя сярод іх ёсць, але прынамсі частка гэтых людзей, яна шчыра дзейнічае у адпаведнасці са сваімі інтарэсамі. Наколькі я бачу, аналізую іхнія паводзіны, інтарэс іх палягае ў тым, каб у момант будучага транзіту улады, будзе гэта транзіт
з дапамогай Расіі ці унутрыбеларускі варыянт, заняць месца канструктыўнай апазіцыі і атрымаць свой кавалачак пірага ўнутры Беларусі. Многія з іх, я ўпэўнены, нават спадзяюцца вярнуцца ў Беларусь раней, чым вернемся туды мы радыкалы альбо нацыянал-рамантыкі, як яны нас чамусь называюць. Я адразу хочу сказаць усім гэтым таварышам, што вашыя надзеі абсалютна беспадстаўныя. Пры транзіце ўлады апошні, хто спатрэбіцца лукашэнкаўскай клікі і таму, хто побач з ім, і Владзіміру Пуціну пагатоў, гэта вы. Таму я думаю, што гэта гульня загадзя пройгрышная. Што датычна, і трэба заўсёды, нам всем просто трэба прытрымлівацца аб'яднанай, паслядоўнай прынцыповай пазіцыі. У паслядоўнасці няма ніякага радыкалізму. Не трэба нас назваць радыкаламі, мы просто паслядоўныя, што калі мы патрабуем, не мы патрабуем, мы просім нашых еўрапейскіх партнёраў, каб яны патрабавалі санкцыі, это не робіць нас радыкаламі, мы просто паслядоўныя ў сваім змаганні з дыктатурай. Што датычна агентаў, я заўсёды паўтараю, што самае галоўнае, чаго нас спрабуюць пазбавіць карныя структуры, якія вельмі шчыльна працуюць над эміграцыяй, гэта давер. Таму што як толькі чалавечая супольнасць, малая, вялікая, неважна, губляе давер ейных чальцоў між сабой, то з гэтай супольнасцю можна рабіць усё, што заўгодна, працуючы з кожным атамізаваным індывідам. Нацыі, у якіх супольнасці, з якіх яна складаецца, губляюць давер адзін аднаго, непазбежна скатваецца ў грамадзянскую вайну. Дэмакратычны рух, дзе людзі перастаюць адзін аднаму давяраць, перастаюць верыць у шчырасць, у добрыя помыслы адзін аднаго, просто распадаецца. Гэтак і любая суполка людзей. Тое ж самае і пра сяброўскую можна суполку сказаць. Таму іхнія высілкі карных органаў на працягу гэтых 6 год эміграцыі все скарыстаныя пераважна на тое, каб мы пачалі адзін аднаго падазраваць у скраданні грошаў, у працы на КДБ, ва ўсім астатнім, ва ўсіх смяротных грэхах. А перш за ўсё, конечно, б'юць па лідарах. Перш за ўсё імкнуцца дыскрэдытаваць лідараў, бо па відавочных прычынах. Каб вось маса людзей глядзела наверх і думала, няма каму даверыцца, няма на каго абаперціся, все дыскрэдытаваны. Гэта такое, гэта такая, гэта яшчэ штось. Як з гэтым змагацца? Всё тое, што я зараз сказаў, насамрэч, канешне, не адмяняе таго, што агентура сярод нас усё роўна існуе, правильно? І ўсё роўна ёсць агенты КДБ, і ёсць людзі, якія інфарматары, мы это бачым, на жаль. Я прытрымліваюся такой лініі. Па-першае, нікога ніколі не абвінавачваць без будь-якіх сур'ёзных доказаў. А доказаў прямых может быць только два. Гэта прызнанне чалавека і дакументальнае пацверджанне. Калі іх няма, а іх амаль ніколі няма, то я нават калі чалавек вядзе дэструктыўную дзейнасць гадамі, вот як нейкія наши блогеры, так званыя, якіх я прыгадаў, нават калі ён паводзіць сабе агідна і працуе відавочна на разлад, на раскол, я абіраю пра такога чалавека сказаць, што на мой погляд ён может быць агентам КДБ, што ён паводзіць сябе як агент, але не кідацца беспадстаўнымі абвінавачаннямі. І ўвогуле старацца паменей на гэтую тэму развяжаць, пакуль няма сур'ёзных доказаў, а просто сачыць за сабой і весці свае справы, весці свой актывізм і зносіны так, каб ніякія агенты не маглі з гэтага скарыстацца. Ну так, да. Гарри Дэвідсон, я не чуў, каб крытыкі называлі офіс агентуры, а вось Лябедзька толькі крытыкаў офіса называў агентамі КДБ. Гэта у Лукашука, відаць, нейкая траўма ад пазняка. Ну, ведаеце, спадар Дэвідсон, разабрацца, у каго насамрэч ад каго траўма, у мяне ад пазняка ці у пазняка ад мяне, гэта яшчэ варта разабрацца з улікам таго, што не прыходзіць на эфір да нас. Ну, калі вы не чулі, что офіснікаў называлі агентамі КДБ, ну то выбачайце, это вы не чулі, а я і чуў і чытаў і не адзін раз, так что рознае бывае. Яшчэ один момант хацелася б, що ж таки структуры, якія створаныя тут у дыаспарах, узгаданы не один раз офіс, там кабінет, НАО, координацыйная рада, урэшце рэштаў, няма жадання далучыцца ці сваю нейкую сваю сфармаваць структуру? Ведаеце, жаданне ёсць шмат што зрабіць. Я гатовы і рады быў бы дапамагаць абсалютна ўсім беларускім структурам, якія робяць
на добро, на перамогу над рэжымам. Я бы была б у меня мажлівасць, я б далучыўся да Белпола, да Байсола, да офіса, да НАУ, да каардынацыйнай рады, ну яшчэ да можа 10 ініцыятыў. Але ёсць праблема, я адзін, а зрабіць хочацца шмат. Таму улічваючы тое, што мой чалавечы рэсурс абмежаваны, я вымушаны для сябе абіраць штосьці адно, нейкі галоўны накірунак. І той накірунак, і акрамя таго дадам, што улічваючы абстаноўку ў краіне ў свеце, я не магу планаваць сваё жыццё і сваю дзейнасць больш, чым на год наперад. Я не бачу гэтым вялікага сэнсу. Таму я вымушаны сканцэнтравацца, а моя задача на гэты год гэта як хутчэй і як паўней данесці да беларусаў свае інтэлектуальныя здабыткі, тое, што я зразумеў, знаходжуцеся ў зняволенні, тое, што я зразумеў за 23 гады свайго ўдзелу ў руху за перамены ў Беларусі, і данесці это як мага хутчэй. Якім чынам? Зняць відэа, напісаць артыкулы і напісаць кнігі. Дарэчы, зраблю маленькі нішкі спойлер. Ужо адна кніга мной напісана пасля вызвалення, і яна ўжо зараз знаходзіцца у выдавецтве, так, у працэсе вёрсткі, монтажа. І таму сачыце за маімі соцсеткамі, калі ласка, калі камусьці, калі вам цікавыя гэтыя інтэлектуальныя здабыткі, моя праца, калі ласка, сачыце. Вось. І я хочу, вот это першае, то бок падзяліцца як мага хутка тым, што я зразумеў сам, бо ў мяне было шмат, я прывілеяваны у параўнанні з вами ў эміграцыі тут, таму што у адрозненне ад вас у мяне было шмат вольнага часу пабыць сам насам з сабой і неаднаразова пераасэнсаваць сваё жыццё і ўсе тыя сотні кніг, якія я прачытаў за жыццё, все это перамалоть неаднаразова і працягваць і чытаць і пагружацца просто ў свае думкі. У вас не было на гэта часу, таму што вы эміграцыі як бы змагаліся, ну і працягваеце змагацца так за выжыванне. Это праца, сям'я, зразумела, свая. Вось. А ў мяне быў гэты час, я зараз лічу абавязаным сябе гэты час, скарыстаўшы тады напоўніцу, падзяліцца, значыць, са сваім, даць іншым тое, што я магу даць. Гэта першае. Ну і другое, канешне, я мушу мець для таго, каб даводзіць сёння ў стане інфармацыйнай канкурэнцыі гэта да максімальнай колькасці беларусаў, я, канешне, маю мець свой рупар. Гэта свае соцсеткі, YouTube, Telegram, Instagram і ўсё астатняе. Таму на развіццё гэтага таксама трэба працаваць, бо калі ў цябе там, вобразна кажучы, 100 падписчикаў, які б ты не быў суперразумны, алгарытмы Інстаграма цябе нікуды не прасунуць. І ты са сваімі заумнымі высновамі застанешся сам насам з 5 чалавекамі, адзін з якіх это там твоя мама, да? Ось. Таму вось это мои задачи. Нумар адзін гэта напісаць кнігі, зняць відэа і зрабіць свой уласны рупар для данесення сваіх думак да беларусаў. Я чытаў твоё выказванне про тое, што ў прынцыпе каардынацыйная рада гэта, ну, как бы не нейкі там хвост такі непатрэбны боўтаецца ці яшчэ што-небудзь, а структура, орган, які ў прынцыпе ці, ну, прынамсі перспектыве можа быць карысным, а можа і на сёння карысны. Ну, здавалася б, вот карысныя ёсць структуры, тая ж сама каардынацыйная рада, там іншая, хтосьці там, конечно, скептычна да гэтага ставіцца, але нешта дзейнічаюць, нешта робяць, нейкія там выпрадукоўваюць і законапраекты і ўсё астатняе. Але наколькі рэальна нам тут с эміграцыі нейкім чынам уплываць на Беларусь, унутры Беларусі, падзеі, якія там адбываюцца? Ці можам мы ўвогуле адсюль змяніць нешта там? Глядзіце, Зміцер, я вярнуся до таго, што казаў на пачатку. Каб не было расчараванняў, не трэба мець завышаных чаканняў. Калі хтосьці думае, што каардынацыйная рада гэта такі орган, які зрыне Лукашэнку і усталюе дэмакратыю Беларусі, адразу скажу, у вас чакае расчараванне. Калі ж, аднак, разглядаць каардынацыйную раду як месца, дзе беларусы з палітычнымі амбіцыямі вучацца, граюць, калі хочаце, у парламент, граюць у парламенцкую дэмакратыю, у свабоду слова, у культуру дыскусіі. І вот усе гэтыя гульні, у якія нам прадстаіць у свой час гуляць ужо ўсур'ёз па-даросламу, то тады каардынацыйная рада, безумоўна, мае сэнс, і гэта добры і слушны орган, і хай ён будзе. Прынамсі,
шкоды ад яе я ніякай не бачу. І я лічу, што калі у нас у працэсе будучага дэмакратычнага транзіту ў Беларусі, які безумоўна адбудзецца, калі у нас прыйдзе час наш палітычны клас дэпутатаў, дзяржаўных дзяржкіраўнікоў, бюракратыі, калі хочаце набіраць, то нам нашмат лепей мець там людзей, якія прайшлі хаця б у гэтай пясочніцы ўжо трэніроўку, якія крышачку навучыліся слухаць адзін аднаго, навучыліся ў канструктыўную крытыку, якія маюць уяўленне, прынамсі, аб тым, як складаць кааліцыі і пераконваць адзін аднаго. Таму калі глядзець на каардынацыйную раду як вось на такі орган, дзе людзі вучацца і вучацца, як ім прыдбаць навыкі і прымаюць гэтыя навыкі дэмакратычнага кіравання, то тады я лічу, што гэта орган цалкам рэлевантны. Але казаць, што ён заўтра зменіць, канешне, уладу Беларусі, канешне, не выпадае. Ну і на завяршэнне я вярнуся да наших чаканняў, што зараз у выніку візіта Коула адбудзецца ён зараз у той бліжэйшыя там дзень-два, ці не адбудзецца, ці будзе наступны нейкі у іншыя дні, але што будуць вызваленні. На прыкладзе вашай групы, таго, з чым вам давялося сутыкнуцца, што б ты параіў, якія хібы выправіць тым, хто будзе сустракаць, пачынаючы ад валанцёраў, працягваючы там праваабаронцамі і палітычнымі сіламі, што зрабіць, каб, выправіўшы памылкі, лепш прыняць тых людзей, якія будуць дэпартаваны, ну, калі гэта будзе сапраўды так. Нашыя валанцёры гэта ўвогуле героі, гэта малайцы. Я ўзгадваю, якім клопатам, якой падтрымкай нас ахінулі ў першыя дні. Гэта просто было як бальзам на сэрца, было вельмі прыемна і дзякуем аграмадна. Адзіная прэтэнзія па прыёме палітвязняў у мяне маецца да журналістаў. І калі мяне вашыя калегі пачуюць, я вельмі вас прашу, не рвіце людзей у першыя суткі. Я разумею, што ўсім трэба хутчэй матэрыял, усім трэба хутчэй інфармацыю даць, атрымаць гэтыя клікі і прасунуць свой контент. Але глядзіце, многія людзі вызваляюцца з камернай сістэмы, у ліку якіх я. То бок я са сваіх 5 год амаль што ўсе 5 правёў у камеры. І калі цябе выкідваюць мала таго, што не ў Беларусь, мало того, што на адкрытую прастору, так яшчэ і не ў Беларусь, і у цябе ў дзень па 8 журналістаў да табе пішуць, і да цябе пішуць, і ўсе хочуць узяць інтэрв'ю, все хочуць у цябе неадкладна каментар, і ніхто не можа пачакаць. Разумееце, нават мне, чалавеку, які прывык да ўвагі прэсы, які сам працуе ў медыях, гэта было цяжка маральна. А людзі з непрывычкі, гэта проста траўміруе. Это просто паўторная траўматызацыя. Таму у каго з журналістаў ёсць сумленне, я вас прашу, дамоўцеся неяк між сабой, зрабіце нейкі чацік і там дамоўцеся 72 гадзіны хаця б, просто не чапаць людзей, хай яны спакойненька выдохнуць, зразумеюць, дзе яны знаходзяцца, і тады ўжо з імі звязвайцеся і дзёргаце іх на інтэрв'ю. Ну і другі момант, гэта, канешне, это, не да ўсіх ужо адносіцца, да асобных журналістаў, але каму трэба, хай мяне пачуюць, што многія людзі паадбывалі свае тэрміны ў нелюдскіх умовах, многія былі катаваныя падчас затрымання. Не трэба чалавека, які в цяжкім маральным стане знаходзяцца, ледзь вызвалены, пытацца падрабязнасці ягоных катаванняў і нелюдскага абыходжання. Вы яго паўторна траўматызуеце. Вы атрымаеце свой гарачы матэрыял, але чалавеку вы нашкодзіце. Я спадзяюся, мяне все пачуюць. Ну і, канешне, я разам з усімі беларусамі вельмі чакаю вызвалення нашых палітвязняў і сваіх сяброў у тым ліку, да і ў прынцыпе ўсіх. Дай Бог, каб гэта хутчэй адбылося. Далучаюся да вось гэтых словаў Міколы. Ну і, на жаль, трэба на сёння нам развітвацца. Я спадзяюся і ведаю гэта, што не апошні раз сустракаемся ў студыі ці па зуме, але будзем працягваць гэтыя размовы. Для тых, хто знаходзіцца ў Варшаве ці побач з ёй, ці не лянуецца праехаць пэўны час на цягніку да Варшавы, калі ласка, заўтра 19 сакавіка у Міколы сустрэча, Пляц Канстытуцыі 6, як мы ўжо казалі, правае крыло. Прыходзьце, а 19, здаецца, 16 гадзіне, так, а 16 гадзіне, так што прыходзьце і зададзіце свае пытанні, ці выкажыце свае прэтэнзіі,
не хаваецца Мікола ні ад пытанняў, ні ад Абсолютно. прэтэнзій, ні ад чаго іншага. Хто там казаў, што ён ужо там ніякі не анархіст і хочаце яму там гэта ў твар сказаць, ну прыйдзіце, скажыце. Думаю, што будзе весело. У любым выпадку подписывайтеся на сацыяльныя сеткі YouTube канал Міколы, спасылачка ёсць у нас у апісанні да гэтага стрыма, і не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорада. До сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.